Сергей Дубовец. Занзибар. Столение молодой души. Читая автор. Кантынентальны сняданак. Акіян па ўсёй шырыні далягляду разлягаецца мноствам адценняў забеленага смарагду і ўрэшце закіпае каля тваіх ног хваляй, перамешанай з пяском колеру адтопленага малака. Магутныя каменныя рыфы і бяскрайнія пляжы, высачэзныя пальмы, усё прыгаломшвае велічнасцю светабудовы. І неба тут так шмат, што таўстабокія аблокі могуць разгарнуцца ва ўсёй аграмаднасці сваіх рубенсаўскіх цялёсаў. Добрай раніцы. Спадзяюся, вы снілі дзівосныя сны. Я кажу добрай раніцы, бо мне падабаецца гэтае вітанне. Яно вельмі беларускае. Мовазнаўцы сварацца, маўляў, няма такой беларускай традыцыі, бо для нашага селяніна адразу з пад'ёму пачынаўся дзень. Толькі ўстаў з лежака, насунуў чуні ды кажух і пайшоў карову паіць, свінням варыць, па гаспадарцы поркацца, процьма работы. Але ж мы не сяляне, і дзе цяпер тыя сяляне? Пайдзі знайдзі. Ведаеце, калісьці даўно адзін мой сябра уладкаваўся важатым у піянерскім лягеры, дык да яго мянушка прыляпілася «Добрай раніцы». Так яго ўсе і называлі. «Добрай раніцы ідзе, хавайся ў бульбу». Не бойся, добрай раніцы нікому не раскажа. Сёння добрай раніцы абяцаў, што пойдзем сустракаць світанак. Што не кажы, добрай раніцы усім беларусам на душу кладзецца. А ў нас акурат світанак. Сядайце, калі ласка. У сталовай зоне нашага гатэлю я звычайна пішу свае ўспаміны. Гэта, скажу вам, дзіўны занятак. Жыццё, якім яно выглядае з вышыні гадоў, зусім не такое, якім яно перажывалася калісьці. Адсюль ты бачыш яго завершаным у перспектыве часу, пакалення, параўноўваеш. Не так, што выйшаў пакурыць, прамачыў ногі або закахаўся. Тады ты зусім не думаў, адкуль узяўся ў гэтым свеце. І толькі цяпер гукаеш «Скуль я? З якога скулля?» А штука ў тым, што цяпер гэта цябе цікавіць найперш. Адкуль ты такі з'явіўся? Вам не цярпіцца пайсці да акіяну. Гэта зусім блізка 3 хвіліны хады. Але спачатку я прапаную вам сняданак. Ён уваходзіць у кошт гатэлю. Муна прыгатуе. Муна, please make breakfast for the guest. Яна дапамагае нам у гатэлі, прыбіраецца, адмініструе, гатуе. Ёй крыху за 30, у яе малакроўе, і часам яна прыходзіць бледная. Як выглядае бледная негрыцянка? Цікавае пытанне. Скура з глянцавай робіцца матавай. Мая жонка прывозіць для Муны жалеза ў пігулках, і тады яна зноў вясёлая, як мае быць. Што мне адкрываецца з вышыні часу? Парадаксальныя рэчы, напрыклад, што маё пакаленне апошняе, якое магло прачытаць усё, што хоць калі-небудзь друкавалася па-беларуску. Уяўляеце? Кнігі, газеты, часопісы, проста ўвогуле ўсё. Тое, што ацалела за стагоддзі, дома і ў эміграцыі, на захадзе і на ўсходзе. Мы апошняе пакаленне, і гэтага ўжо не зменіш. Яшчэ нядаўна я думаў, што маё пакаленне першае ў гісторыі, якое ў Беларусі не зведала вайны, а бачыце, як усё абярнулася. Цяпер толькі і гавораць, што пра вялікую вайну. Гісторыя абрынулася. І болей думаць пра першынство не выпадае. Першымі мы не сталі, засталіся апошнімі. Люблю прамаўляць гэтыя словы. Я нарадзіўся ў сярэдзіне мінулага стагоддзя. Аж дух займае, праўда?
І ўжо ўсяго, што я сам напісаў за сваё жыццё, не зможа прачытаць ніхто. Проста не хопіць часу, бо ёсць і шмат іншых аўтараў, самых розных і, думаю, цікавейшых. Я сапраўды ганаруся імі. А дадайце сюды ўсё, што напісана за вякі. Невыканальная задача. І калі яшчэ ўявіць, што сама Беларусь нарадзілася для нас з кніг, і як яна цяпер разраслася і ўразнастаілася, якой неабдымнай стала. А гэта ўсё зрабілі мы, усе разам. Хоць, па праўдзе, што мы такое зрабілі? Проста вярнуліся да саміх сябе, вярнулі парадак рэчаў у тое рэчышча, якое было ад пачатку дзён. Было, пакуль нехта не вырашыў павярнуць нашу раку назад, то бок у нікуды. Павярнуў, і беларусы на нейкі час перасталі быць самі сабою. Усяго на пару пакаленняў. Пражылі сваё жыццё не ў сваім рэчышчы і зніклі без следу. Ніхто іх і не заўважыў. Сонца іхнае так і не ўстала. І скажыце, ці варта было тую раку павяртаць? У нас тут кантынентальны сняданак. Назву прыдумалі ангельцы, каб падкрэсліць, што наўмысна частуюць вас на сваёй выспе, як бы дзяжурна, па-гатэльнаму і не так сытна і грунтоўна, як звычайна ядуць самі. То бок у сябе ў Англіі яны частуюць тых, хто прыехаў з кантынентальнай Еўропы, так, як тыя, нібыта, ядуць у сябе дома на кантыненце. Ангельцы, ясная рэч, дасціпнікі, але не кожны разумее выверты ангельскага гумару, і салідная назва разышлася па гатэлях усяго свету. Кантынентальны сняданак. Прытым меню можа быць якім заўгодна. У нас гэта звычайная яечня і садавіна, папая, кавун, манга, ананас, бананы, можа быць авакада. У Менску яго лічаць гароднінай, а тут гэта садавіна. Ну вось і гатова, смачна есці. Яшчэ кубачак кавы пад першую цыгарэту і пойдзем у наш забелены рай. Спакой і няспешнасць тут перадусім. Акуна матата, няма праблем. У нашым мітуслівым менскім жыцці такі настрой сустракаецца нячаста, і мяне, прызнацца, ён заўсёды здзіўляў у іншых людзях. Проста заварожваў пасярод агульнай нервовасці і апантанасці рознымі марнатраўствамі. Зусім нядаўна ў майго менскага сябра памерла маці. Здавалася б, трагічная навіна, драматычная, прынамсі. А было так. Раніцою яна прачнулася, згатавала сабе кавы, размясцілася ва ўтульным гатэлі, запаліла першую цыгарэту, зрабіла гаючы каўток і ў такім дабратворным стане адляцела на нябёсы. Жыла, як хацела, ў згодзе з усімі, і памерла, лепш не прыдумаеш. З гледзяшча нябожчыцы ніякага трагізму. Ціха, спакойна, будзённа, поле-поле. Тут вы будзеце чуць гэтыя словы на кожным кроку 100 разоў на дзень. Першая кава – гэта тая, яшчэ скажу я вам, тэма. У кожнага свой спосаб гэтай працэдуры. Я, да прыкладу, піў ранішнюю каву, мыючы учорашні посуд. Яшчэ да прыходу муны, уяўляеце? Такі ў мяне рытуал. У роце цыгарэта, куча посуду ў чарупіне і каўточак другі кавы. Калі б давялося ў гэты час памерці, я б грымнуўся і напалохаў усіх гатэльнікаў. Чалавек стараецца адыходзіць ціха, незаўважна. Кажуць, Элвіс памёр седзячы на ўнітазе і чытаючы кнігу. Напэўна, гэта вельмі па-філазофску і па-свойму прыгожа, але я так не хачу. Занзібар часцяком называюць раем, а Беларусь раем. Я не памятаю, колькі жыву.
ніякага табе карнавалу. І не таму, што здымкі з дзяцінства чорна-белыя. На даўнейшых фатаграфіях, карцінах ці гравюрах яна таксама не выглядае самай прыгожай у свеце. Утульная, мяккая, добрая, не больш за тое, краіна. Сціплая. У паэзіі і прозе ніцая, чэзлая, убогая, куток цемнаты, шэрае крывіцкае неба, таямнічае. У старых фільмах беларуская непрыкметнасць праменіць сваім унутраным сэнсам, што ідзе аднекуль з часоў Вялікага княства і адбіваецца пад павевамі ветру, бялёсай гульнёй лісця ў тапалёвых прысадах. І нехта вайсковы ў фуражцы едзе на кані, як на выцвелым фотаздымку. Тужлівы ўспамін пра штосьці схаванае ў глыбіні. Цяпер акурат ранішні прыліў, самы час для купання, але мы з вамі яшчэ накупаемся, а цяпер проста пойдзем па кромцы, крыху пакажу вам нашу выспу. Хадземце. Пацягніце весніцы на сябе, клямка зачыніцца сама. Наш гатэлік тут проста пасярод вёскі. Глядзіце, вакол каменныя аднапавярховыя дамы тубыльцаў. Хаты, бадай хатамі не назавеш, яны выглядаюць як закінутыя будоўлі. Як вы сказалі? Заброшкі, чыстая расейшчына. Дамы шэрыя, нічым не аздобленыя, без вокнаў і дзвярэй, толькі праходы. Аднак бачыце, колькі паўсюль людзей з дзецьмі, а таксама коз з казлянятамі, куркі бегаюць. Насамрэч, дамы дабудаваныя роўна настолькі, наколькі дастаткова ў гэтым клімаце, калі круглы год плюс 29. Джамбо? Тут усе з усімі вітаюцца, як даўнія сябры-прыяцелі. Прывет! Не варта саромецца, паверце, ніхто не мае задняй думкі. Ну вось і акіян, ім не надыхацца. А гэта вясковы пляж, народу зусім няшмат. Людна тут будзе ўвечары, калі прыйдуць школьнікі і 20 камандаў будуць ганяць у футбол. Акіян зачароўвае, праўда? Адразу я не мог зразумець, штосьці бянтэжыла. Звычайна з морам асацыююцца кірлі, шмат-шмат белых кірляў. А тут іх няма, зусім ніводнай. Замест іх вароны. Вароны і мора быццам ніяк не звязваюцца ў адзін краявід, але тут гэта так. У нас у Беларусі дзе які вадаём, там і кірлі, а тут цэлы акіян, поўны птушынага пракорму, і толькі вароны. Прычым жывяцца яны не з акіяну, а з мясцовых рэстарацыяў. Падкрадаюць. Варта адвярнуцца і ў талерцы пуста. Вароны. Яны не нашы вялікія, шэрыя, тлустыя, а малыя, чорныя, куртатыя, нейкія быццам абскубаныя. Вароны замест кірляў нібы хочуць намякнуць нам, ніякай асаблівай рамантыкі не будзе, ніякага табе бразыльскага карнавалу. І гэта як бы нечакана не прагучала, супакойвае. Ніякага буйства і ні ў чым не будзе, проста як ёсць. Крык кірлі, звонкі, поўны трывожнасці жыцця. Крык вароны, глухі і вантробны, часам пагрозлівы. А вунь, глядзіце, каровы. Таксама ўтрая меншыя за нашых. Каровы на пляжы, крыху нечакана, праўда? З тым самым эфектам, што і ад варон на пальме. У гэтым райскім месцы нічога незвычайнага чакаць не варта. Проста жыві. Ідэальная праграма. Лаві рыбу, купайся, згадвай сваё маленства, пішы мемуары. Ніхто цябе не патурбуе, не дасць падмануцца райскімі абяцанкамі, якіх надавалі ў турфірме. Абяцаннямі тут кіруюць неба і акіян.
Сонца яшчэ не ўстала, але ты дакладна ведаеш, што ўстане. І гэта будзе такім чынам, што гэта сонца твайго жыцця, якое проста не можа не ўстаць. Самыя важныя абяцанні даюцца на досведку. Вы пазналі рамана Гары вельмі добра, падобна, што мы з вамі з таго самага матэрыялу, так бы мовіць, з прачытанага, з кніг. Мне таксама, калі я чую словы, адразу згадваецца Сартр. Хоць, па праўдзе, нічога з той кніжкі не памятаю, апроч адзінага эпізоду. Сартр піша пра сябе, што ніяк не мог запомніць два словы – ідэасінкразія і геатонтумарумінас. Нічога быццам бы дзіўнага. Дзіўнае для мяне тое, што, прачытаўшы кнігу калісьці ў юнацтве, я толькі гэтыя два словы з яе і запомніў адразу і назаўжды. Дзеля якой халеры хто ж табе скажа. А вось і сонца уласнай персонай. Ранішняе сонца выпраўляе цябе ў свет успамінаў. Чамусьці мне згадваецца ласкавая прахалода веснавой Варшавы, калі я прыехаў туды ўпершыню. Першы раз за мяжой у заходнім свеце, пра які раней толькі чытаў і марыў, і вось цяпер захоплена ўдыхаю гэтую прахалоду цывілізацыі, і кожны прыпах асобна раскладаю ў кішэнькі памяці, настолькі ён каштоўны, як падняты з зямлі залаты гузік. Я абавязкова распавяду вам пра гэта, але не цяпер. Дзённае сонца зусім іншае. Яно робіць свет будзённым, быццам ты ідзеш на рутынную працу, а сонца паўсюль падступна выкрывае пыл, што на дарозе, што на абутку, што на тваім працоўным стале. Вечаровае сонца, нізкае, ператварае твой звыклы краявід у незвычайны, цудоўны і прыцягальны, абуджаючы фантазію. Дзіўны свет поўніцца фантасмагорыямі. Такой парой, ведаеце, пішуцца містэрыі, а не ўспаміны. Я памятаю Беларусь 50 гадоў таму. Яна была як бледная муна, што пакутуе, але не падае віду. Яна, наадварот, злуецца на свой боль, крычыць на яго нервова, як кірля. Так у вёсцы майго дзяцінства бабы крычалі, выганяючы кароў. І я цяпер разумею, што іх злавала. Вядома ж, не каровы. Тады, у 70-е, мы адкрылі для сябе сваю краіну і палюбілі яе з кніг, з песняў, з мовы. Проста адчулі, што яна наша, і як шмат хавае ў сабе таямніц, і што гэтыя таямніцы пра нас. Знешне мы бачылі чэсныя руіны старой архітэктуры, аднастайныя шэрыя мікрараёны і вёскі з кароўнікамі на месцы колішніх панскіх сядзібаў, размоклыя дарогі з наторканымі паўсюль лёзунгамі архітэктуры малых формаў. Слава КПСС. Але нават у кожнай большай вёсцы працавала кнігарня, дзе мы адшуквалі для сябе тое, што даўно да нашага вяртання раскупілі ў сталіцы. Яшчэ чуваць было паўсюль натуральную беларускую мову, і ў сталоўцы можна было замовіць узвар, без тлумачэння, што гэта такое. Амаль усе сяляне трымалі кароў і свіней, якіх на вясковых пляцах пасвілі дзеці. На рэках ды азёрах белымі плямамі перасоўваліся чароды гусяў і качак. У лясных бураломах варыўся самагон, а ў каморах віселі кумпякі. Людзі тады яшчэ спявалі разам. Пераехаўшы ў горад, яны адкідалі сваю мову і песні, якія нібыта выкрывалі ў іх учорашнюю ганебную вясковасць. Яны паступова зліліся з фонам шэрых мікрараёнаў, быццам увогуле зніклі з твару зямлі. Іх, як рыбак, выкінула са спрадвечнага рэчышча на бераг, а насамрэч іх выкінула з саміх сябе.
Пасля з імі адбылася дзіўная рэінкарнацыя, і яны, выкінутыя, апынуліся пры ўладзе, ды ўвесь гэты час імкнуліся выкінуць з Беларусі Беларусь. Марна, вядома, бо праз пару пакаленняў гарадскіх беларусаў усё зноў перакулілася і стала на сваё месца, як мае быць. Я не стаміў вас развагамі. Цяпер я шмат думаю пра гэта. Найперш пра беларусаў, якія перабраліся з вёскі ў горад, з чаго і пачалася іх сённяшняя гісторыя. Яны былі асцярожна перакананыя, што захапілі горад, а насамрэч горад захапіў іх. Яны сталі яго закладнікамі, бо мусілі аддаць яму сваю душу. Я думаю пра гэта, бо ў пэўным сэнсе і сам быў адным з іх.